Гомельскому областному радио 80 год. Говорить Гомель. В эфире передача Гомельскому областному радио 80. Перед микрофоном я, автор и ведучий яе Михаил Волсов. Калі амаль чвэрць стагоддзя таму я прыехаў працаваць на Гомельскае областное радио, мяне прызначылі старшым рэдактарам інфармацыйных праграм. І першы, з кім пазнаёміўся тут, быў Мікалай Казейка, малады прыгожы юнак. Як потым аказалася, ён мой падначалены па вячэрніх выпусках абласных навін. Мікалай – ураджэнец Гродзеншчыны. Пасля вучобы на факультэце журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта быў накіраваны ў Гомель і ўжо 3 гады працаваў тут на радыё. Скажу шчыра, яго разважлівасць, кампетэнтнасць, працавітасць і адкрытасць падкупілі з першых дзён. Паміж намі устанавіліся не толькі дзелавыя, але і таварыскія адносіны, нягледзячы на тое, што ён быў значна маладзейшы. Характэрна тое, што яму ніколі не трэба было даваць заданні. Ён пастаянна быў у курсе падзей, якія адбываюцца ў вобласці, падтрымліваў цесную сувязь з пазаштатнымі аўтарамі ва ўсіх раёнах, атрымліваў ад іх аператыўныя інфармацыі. За што б не браўся Мікалай, усё рабіў удумліва, грунтоўна. Асабліва яго майстэрства праявілася пры падрыхтоўцы радыёрэпартажу з месца падзей. Гэта цанілі і ў нашым калектыве, і на рэспубліканскім радыё. Бадай, не было ні аднаго рэспубліканскага семінара, дзе б аглядальнікі перадач, ды тагачасны старшыня Геннадзь Буравкін не адзначалі рэпартажай Мікалая Казейкі. Яго наватарскі падыход у гэтым жанры адчуваўся пастаянна. З такой высновай згоден і яго аднакурснік по университету Александр Потапенко. Коля Казейка, он мне как брат. Мы с ним жили в общежитии вместе работали. Это был мастер радийного репортажа, мастер интервью. Он сам монтировал, тогда это были такие большие метровой высоты МЭЗы, магнитофон электрозаписывающий. На них сначала резали пленку, потом уже появился электронный монтаж. Коля Казейка был первым из журналистов, кто освоил монтаж сам. Всегда, когда идет монтаж, монтирует там звукооператор, это одно. Когда монтирует автор, то получается обычно все-таки несколько интереснее. Когда он здесь работал, он отличался каким-то абсолютно нестандартным, своеобразным подходом к любой теме. Начало его репортажа, любого, оно буквально заставляло слушателя дослушать его до конца. Это всегда был такой маленький шедевр, который хотелось прослушать еще раз. Кстати, репортажи тогда, не знаю, как сейчас практика, часто повторялись. Он шел в вечернем выпуске, потом в утреннем, если это был на важную тему. Коля отличался тоже, просто необычайным трудолюбием и колоссальной такой любовью к своей работе. Мог днями и ночами находиться в студии, постоянно ездить в командировки. Он просто этим жил. Впрочем, как и, наверное, большинство из тех, кто тогда здесь работал. Радио насчитывает десятки лет, и настолько интересные люди здесь в Гомеле работали на радио. Были мощные творческие коллективы, и Казейка Коля – это один из тех, кто и в этой плеяде выделялся и профессиональным мастерством, и своими человеческими качествами. А якасцям гэтым можна было толькі па-добраму пазайздросціць. Ён заўсёды прыходзіў на дапамогу таму, хто меў патрэбу, не любіў крывадушша, дробязных людзей, заўсёды аргументавана і пераканаўча даказваў сваю правату. Ён гэта пацвярджаў і калі працаваў на радыё, і пазней, калі стаў старшым рэдактарам, а затым загадчыкам аддзела на Гомельскім абласным тэлебачанні. Зараз Мікалай Пятрович жыве ў Гродно. Аднак у нашым калектыве па-ранейшаму успамінаюць добрым словам гэтага неардынарнага, цікавага чалавека, які, дарэчы, і сям'ю стварыў тут, узяў шлюб з асістэнтам рэжысёра тэлебачання Валянцінай Авсянай. Будзем спадзявацца, што ў гэтай сям'і будзе доўгі і шчаслівы лёс. На гэтым сённяшняя наша сустрэча в эфіры заканчваецца. Чакаем вашых ураджанняў, прапаноў, парад. Пишите: Гомель, вуліця Пушкіна, 8, обласное радио.
або тэлефануйце 77 61 16. Для вас у эфіры працаваў Михаил Болсун. Усяго вам найлепшага, шановныя. Гомельскому областному радио 80 год.